Адзін з сённяшніх герояў падкаста жыў у Бабруйску 3 гады. Прапаведаваў, лекаваў, падтрымліваў іншых у цяжкія часы і быў забіты за веравызнанне. Ён добра вядомы каталікам Беларусі і Польшчы. Яго імя Андрэй Баболя. Другі заязджаў у наш горад пару разоў па справах, у асноўным звязаных з вайной. Гэты чалавек Мікалай II, цар расійскай імперыі, які быў забіты за ўладу. Трэці 10 год служыў у бабруйскім павеце праваслаўным святаром, займаўся адукацыяй, збудаваў храм і быў расстраляны за веру. Яго імя Алексій Магільніцкі. Але што аб'ядноўвае гэтых людзей? Усе яны былі кананізаваныя сваімі цэрквамі. І пра тое, як гэта адбылося, сёння і раскажу. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя 5. Святыя ў Бабруйску. Што патрабуецца для таго, каб верніка кананізавала царква? У першую чаргу ён мусіць быць памерлым, як бы жорстка гэта не гучала. І нават калі чалавек пры жыцці лічыўся іншымі людзьмі святым за свае ўчынкі, усё адно, толькі пасля яго смерці яго асоба будзе пільна вывучацца царкоўнікамі. Яны прымуць рашэнне, ці дастойны гэты нябожчык лічыцца святым. І часам цэрквы кананізуюць даволі спрэчных персанажаў. Напрыклад, руская праваслаўная царква прызнала святым пакутнікам цара Мікалая II, які прыязджаў у наш горад ажно двойчы. У снежні 1904 года агледзеў чыгуначныя станцыі Бярэзіна і Бабруйск. А яшчэ праз 12 год кіраўнік імперыі вярнуўся ва ўжо прыфрантавы горад, каб наведаць крэпасць, а таксама папрысутнічаць на службе ў свята-георгіеўскім храме, які будаваўся першапачаткова для вайскоўцаў і які мясцовыя завуць Белая царква. Праз год пасля першага візіта цара ў Бабруйск у Пецярбургу адбылася сумна вядомая крывавая нядзеля, на якой загінула каля 200 бяззбройных людзей, што на чале з святаром Георгіем Гапонам жадалі перадаць Мікалаю II петыцыю ад працоўных, і яшчэ каля 800 чалавек былі параненыя. Гэтая падзея лічыцца пачаткам рэвалюцыі. А праз год пасля другога візіта ў Бабруйск імператар падпісаў адрачэнне ад трона на карысць свайго брата. І яшчэ праз год быў расстраляны бальшавікамі разам з сям'ёй ды прыслугай. Адметна, што кананізаваныя Мікалай II, яго жонка і дзеці былі ажно двойчы. Першы раз рашэннем эмігранцкай рускай замежнай царквы ў 1981 годзе у Нью-Йорку. Прычым святымі да кучы былі прызнаныя нават імператарскі камердзінер-каталік ды настаўніца лютэранскага веравызнання. Другі раз царскую сям'ю кананізавалі ў 2000 годзе рашэннем архіярэйскага сабора РПЦ. Пры гэтым былі ў праваслаўным асяроддзі і галасы супраць. Напрыклад, прыгадвалі абыякавае стаўленне імператара да масавых чалавечых ахвяр у Першай сусветнай вайне. Згодна з успамінамі сучаснікаў, ён казаў: «Ці такія яшчэ гінулі, абыдземся з іншымі, яшчэ хопіць». Прыгадвалі таксама прыязнасць манарха да стральбы па бяздомных котках, калі сумаваў без паляванняў. А іншыя даводзілі, што загінуў Мікалай II ўсё ж не як хрысціянскі пакутнік, а палітычны дзеяч. Ці шануюць бабруйцы зрынутага кіраўніка імперыі, прызнанага новапакутнікам? Напэўна, ёсць і такія. Бо не выпадкова ў Белай царкве, якую Мікалай II колісь наведваў, ёсць, ці прынамсі была, ікона з выявай царскай сям'і. Але вернемся на 300 годзе раней ад гэтых падзеяў.
бо менавіта ў гэты час, а дакладней у самым канцы 16 стагоддзя, у польскай вёсачцы Страхоціна нарадзіўся Андрэй Баболя. Хлопец рана адчуў пакліканне да царквы і ў 12гадовым узросце ўступіў у навіцыят таварыства Іісуса ў Вільні. Пасля ў гэтым жа годзе скончыў езуіцкую і тэалагічную акадэмію. У 1622 годзе быў паспечаны ў ксяндзы Яўстахіем Баловічам, мясцовым біскупам. Ад гэтага часу пачынаецца праца баболі ў Вільні, а таксама розных польскіх і беларускіх гарадах. У Бабруйску малады ксёндз служыў з 1630 па 1633 год. Тут ён займаўся асветніцкай дзейнасцю і апекваўся місіянерскай лякарняй. Лічыцца, што менавіта пад кіраўніцтвам баболі быў узведзены першы каменны касцёл у горадзе. На грошы бабруйскага старасты Пятра Трызны, які не шкадаваў сродкаў для бабруйскіх езуітаў. Паводле іншых звестак, касцёл святых Пятра і Паўла пачаў будавацца яшчэ ў 1615 годзе і ўжо пасля перададзены ордэну. На жаль, сакральны будынак з шыкоўным аздабленнем унутры і звонку некалькі разоў гарэў і перабудоўваўся. У часы ўзвядзення крэпасці быў перароблены ў цэйхгаус, а пасля высялення вайскоўцаў ужо ў нашыя часы у ім зноў здараліся пажары. І падобна не выпадковыя, бо пасля аднаго з падпалаў унутры будынка засталіся надпісы, што зневажалі Андрэя Баболю. Сёння былы езуіцкі касцёл, хоць і з шыльдай гістарычнай каштоўнасці, але ў аварыйным стане. Што тычыцца бабруйскага перыяду баболі, у памяці тагачасных жыхароў ён застаўся як надзвычай пабожны, прыязны і самаахвярны чалавек. І калі ў горадзе пачалася эпідэмія чумы, ён не хаваўся, а наадварот, даглядаў хворых, рызыкуючы ўласным жыццём. А ягоныя пропаведзі ў ліхую гадзіну надавалі людзям надзею ды супакойвалі. У 1633 годзе ксёндз Андрэй пакінуў Бабруйск, каб несці слова Божае на Палессі. У гісторыю святар увайшоў як майстар слова, што здольны быў у рэлігійных дыспутах схіляць да каталіцызму прадстаўнікоў іншых канфесіяў. За гэта атрымаў ад апанентаў мянушку «душахват». Яшчэ адно народнае імя баболі – апостал піншчыны. На Палессі святар служыў некалькі гадоў, і тут жа быў закатаваны і забіты ў час вайны Расіі з Рэччу Паспалітай. Баболя быў схоплены казакамі Богдана Хмельніцкага ў вёсцы Янаў-Палескі. Нагодай, нібыта, стала таямнічая смерць мясцовай праваслаўнай сям'і, у якой абвінавацілі 65гадовага ксяндза. Ці была смерць Андрэя Баболі пакутніцкай? Так. Маскоўскія найміты прымушалі яго адрачыся ад каталіцкай царквы. Збівалі яго кулакамі і палкамі, працягнулі прывязаным да каня па зямлі некалькі кіламетраў. Здымалі жыўцом з яго скуру, адрэзалі нос, вусны, вушы, прыпякалі агнём раны і націралі іх саломай, вырвалі язык, а пасля адрэзалі галаву. Але і пасля смерці прыгоды ксяндза не скончыліся. Жыхары Янава пахавалі яго ў сваёй вёсцы і праз нейкі час памерлага перавезлі ў Пінск. У 1702 годзе цела баболі эксгумавалі і ўбачылі, што яно засталося нятленным. Праз стагоддзе мошчы перавезлі ў Полацк і яшчэ праз стагоддзе ў Маскву перыяду атэізму, у музей аховы здароўя, дзе яны экспанаваліся як узор муміі. Ватыкан і савецкае кіраўніцтва доўгі час вялі перамовы наконт мошчаў, але вырашальным у гэтым пытанні стаў голад, які панаваў у той час у СССР. Узамен на харчовую дапамогу папскаму дабрачыннаму камітэту далі дазвол на вываз цела баболі ў Рым. А ў 1938 годзе яго яшчэ раз перавезлі ў Польшчу. У тым жа годзе ксёндз Андрэй быў кананізаваны.
Ён лічыцца нябесным заступнікам Польшчы, а таксама пінскай епархіі і ўсёй Беларусі. Вось так атрымалася, што ў Бабруйску жыў сапраўдны святы. Ён і да сёння шануецца мясцовымі каталікамі, а шыльда ў яго гонар ёсць у дзеючым касцёле. Яшчэ адзін святы пакутнік, які меў дачыненне да Бабруйска, Алексій Лельчыцкі. Ён нарадзіўся ў 1870 годзе ў Менску у сям'і мяшчан Савелія і Гермініі Магільніцкіх. Згодна з легендай, хлопец у 10гадовым узросце адчуў пакліканне да святарства і паступіў у мінскае духоўнае вучылішча, а пасля скончыў і духоўную семінарыю. Наогул навучанню Алексій прысвяціў 11 год. Пасля ён ажаніўся з нарачонай Анастасіяй і ад таго часу пачаў служыць у розных кутках Беларусі. І вось у 1896 годзе 26гадовы Алексій ужо ў сані святара прыязджае ў туркоўскую царкву Бабруйскага павета. Тут ён служыць больш за 10 гадоў. Акрамя святарства, Магільніцкі выкладаў закон Божы ў мясцовым народным вучылішчы, быў духоўным следчым, то бок разбіраў справы іншых святароў, якія здзейснілі правіну. Таксама ён уваходзіў у рэвізійную камісію парыцкай жаночай духоўнай вучэльні, быў бабруйскім павятовым назіральнікам царкоўных школ, чальцом рады духоўных вучэльняў ад Бабруйскага павету. У парафію святара ўваходзіла 11 вёсак. Таксама ён служыў у храме вёскі Бірча. Нават па гэтых звестках жыцця святара можна зрабіць высновы, наколькі бурлівым было хрысціянскае жыццё ў тыя часы і як шмат рэлігійных устаноў было на Бабруйшчыне, але ўсім ім у хуткім часе наканавана было знікнуць. Пад кіраўніцтвам айца Алексія ў Турках быў збудаваны драўляны храм Святой Тройцы, які, на жаль, не захаваўся. Дарэчы, менавіта ў Бабруйскім павеце нарадзіліся 4 з 5 дзяцей Анастасіі ды Алексія. Пасля Бабруйшчыны святар служыў у Мазыры. Тут праз 5 год памерла яго жонка, ёй было ўсяго 37 гадоў. А ў 1920 годзе айцец Алексій быў пераведзены ў Лельчыцы. Таму называюць яго найчасцей Алексій Лельчыцкі. Цікавы факт. Калі праз 2 гады айца запрасілі ў Мінск, каб пасвяціць у сан протэірэя, ён не змог паехаць праз недахоп сродкаў і цяжкай дарогі. Таму нейкі час працягваў называць сябе святаром, хоць тэхнічна і меў падвышэнне. Але служэнне Магільніцкага прыпала на час росквіту атэізму ў савецкай Беларусі. Спачатку ў храме Найсвяцейшай Троіцы, якім ён апекваўся, канфіскавалі ўсе каштоўнасці. Пасля яго парафія скарацілася амаль у 2 разы, паўплывала новая ідэалогія. Тым не менш, айцец Алексій працягваў служыць тым, хто меў патрэбу. У 1930 годзе Магільніцкага асудзілі на месяц прымусовых работ народным судом за захоўванне дробнай манеты. А яшчэ праз 5 год храм закрылі, а ў будынку пачалі захоўваць збожжа. Але святар працягваў праводзіць рэлігійныя абрады ў сябе дома, дзе заўсёды збіралася шмат людзей. Як следства, абвінавачванне ў контррэвалюцыйнай дзейнасці ды зняволенне ў мазырскай турме. У 1937 годзе НКУЗ абраў у дачыненні да айца Алексія вышэйшую меру пакарання. Яго расстралялі ва ўзросце 67 гадоў. Беларуская праваслаўная царква кананізавала святара ў 2010 годзе. У часы СССР у Бабруйску былі зачыненыя ўсе праваслаўныя храмы, касцёл, сінагогі, разам з духоўнымі школамі ды установамі. У вызваленых будынках крэпкія хазяйственнікі размяшчалі склады, сталоўкі, кінатэатры ды спартовыя залы. Многія вернікі і святары былі рэпрэсаваныя, закатаваныя ці забітыя. Гэта сотні людзей толькі з нашага горада. Некаторыя з іх чакаюць кананізацыі.
каб з часам быць прызнанымі святымі, якія, як лічыцца, хадайнічаюць за людзей на нябёсах. І, магчыма, у хуткім часе мы пачуем пра новых бабруйскіх святых. А хтосьці, наадварот, пройдзе працэдуру дэкананізацыі. Гэта калі ранейшае прылічэнне да святых раптам знайшлі памылковым або зробленым пад уплывам рэлігійнай палітыкі ў пэўны час. Яскравы прыклад – вышэйзгаданая царская сям'я. І на гэтым я развітваюся, каб падрыхтаваць новыя серыі бабруйскіх легендаў. Хутка пачуемся!